Очередное исполнение приказа сверху в режиме «ваше приказание выполнено». Ну, гэта абсалютна некая інстытуцыянальная звар'яцеласць улады. На першы погляд можа падацца, што вось гэта новаўвядзенне штрафу за траву вышынёй больш за 20 сантиметров, оно звязана менавіта з эпідэміялогіяй і біялагічнай абароны. Бо трава, умоўна кажучы, служыць сховішчам для розных вектараў захворванняў, то бок кляшчы, там камары, барэлёз, энцефаліт і гэтак далей. Але ўсё гэта толькі на першы погляд. Таму што абсалютна няма ніякай статыстычнай сувязі вышыні травы і дынамікі укусаў кляшчоў. Ну, гэта абсалютна некая інстытуцыянальная звар'яцеласць улады. Плюс увесь цывілізаваны свет дзесяцігоддзямі ведае, што мэтавыя меры грамадзянскай аховы здароўя, напрыклад, кампаніі па дэзінсекцыі, інфармаванне насельніцтва, там прышчэпкі тыя ж, яны на парадкі больш эфектыўныя, чым некая татальная стрыжка травы. Другі такі варыянт гэта, напрыклад, біялагічная бяспека. Расліны інвазіўныя можа неяк звязана з гэтым. Да баршчэўніка гэта можна прыцягнуць, але умоўна кажучы, ён вельмі лакалізаваны. Ён вельмі лакалізаваны унутры гарадоў, унутры вось нейкіх вуліц, мястэчак, ён не лакалізуецца. Баршчэўнік менавіта. Ён лакалізуецца па-за гэтымі населенымі пунктамі. То бок, чаму не выказ нейкіх лугоў ці палёў? Чаму вы не председателям калгасаў даеце гэтыя указы, а менавіта людзям? Вось, то бок, я б сказаў так, што тут няма ніякай селектыўнасці да тыпаў расліннасці, калі б ужо так захацелася прыцягнуць. То бок, я менавіта бачу, што гэта мэтавая накіраванасць на біялагічную абарону і эпідэміялогію, яна роўна нулю. То бок, гэта значыць, што размова тут на 99,9% не пра нейкія навукова абгрунтаваныя меры па абароне насельніцтва. С экономической точки зрения в этом, конечно, нет никакого смысла, потому что в бюджете, конечно, есть прогнозная статья, штрафы, но я себе очень трудно представляю, ведь это все происходит на местном уровне. Это должен прийти местный участковый и впаять штраф местному жителю. Вы можете себе представить, как в деревнях, либо в малых городах это должно происходить. Но это причина будет для социальной вражды. Поэтому я совершенно не верю ни на секунду, что таким образом можно собрать какие-то штрафы. Я вижу в этом, знаете, очередное исполнение приказа сверху в режиме «ваше приказание выполнено». Потому что, в режиме чайка-менеджмента Лукашенко прилетел, где-нибудь ему что-то не понравилось, и нужно отчитаться, что ваше указание по наведению порядка на земле, в том числе по пострижению этих самых газонов, оно выполнено вот таким удивительным образом через принятие документа. И не более того. То есть от этого никаких экономических последствий, конечно же, не будет. Это совершенно дурная идея, но это не первая дурная идея. Мы сажали арбузы в Беларуси, мы запускали якобы в космос космонавта, на самом деле, космическую туристку. Мы так развлекаемся, и поэтому это еще один пример того, как не надо обращать внимание на действия государства вообще. В них нет смысла. Там в деревне, на 3 деревни, 1 милиционер, в обязанности которого будет не просто входить, написать какую-то бумажку, а еще отследить, взыскать. Я совершенно не верю, независимо от того, сколько бы ни было дач в Беларуси, в эффективность такой меры с точки зрения экономики. В ней нет смысла.